называть эту страну. Серьезный такой натиск на историков, чтобы мы поменяли это название на Литовское королевство. Элита была литовская, языческая, которые крестились католиками. А если бы они среди них, среди элиты были бы белорусы, то она бы стала государство православное, да, христианское. Не атрымаецца не прызнаваць тое, што на чале гэтай дзяржавы ў 15-16 стагоддзі стаялі спадары літвіны-каталікі. Менавіта так яны вызначалі сябе, нягледзячы на тое, што мова канцылярыі была паводле розных даследаванняў заходнеруская або старабеларуская. У гэтым няма ніводнага сумневу. Літоўцы летапісныя не нападалі на бліжэйшыя каля сябе славянскія землі. Гэта быў іх пояс бяспекі. Я не згодны з тым, што дынастыя літоўская стварала менавіта літоўскую дзяржаву. У сярэднявеччы, яшчэ раз кажу, не ствараліся дзяржавы этнічныя. У ефірі Белсат ми починаємо інтермаріум. Я Павел Мажейка. Вітаю вас. Тэмай наших сённяшніх дэбатаў будуць пачаткі Вялікага княства Літоўскага і дзейнасць першых князёў ВКЛ, іх роля у пабудове адной з найбуйнейшых дзяржаваў тагачаснай Еўропы. Увага на экран. У сярэдзіне 13 стагоддзя на карце Еўропы з'явілася новая дзяржава – ВКЛ. Яе нараджэнне адбывалася ў складаных геапалітычных умовах. Крыжакі Лівонскага і Тэўтонскага ордэну, Галіцка-Валынскае княства, татары імкнуліся любымі сродкамі задушыць новае палітычнае ўтварэнне ў самым яго зародку. Сітуацыя ў значнай ступені ускладнялася няпростым становішчам унутры самога княства. Інтрыгі, змовы і нават забойствы князёў прыводзілі да дэцэнтралізацыі і часовай страты краінай ранейшых пазіцый. Але, нягледзячы на ўсё, маладой дзяржаве ўдалося выстаяць у віры гэтых падзей, каб ужо праз стагоддзя ператварыцца ў адну з найбуйнейшых краін тагачаснай Еўропы. Вялікую ролю ў працэсе стварэння дзяржаўнасці, яе захаванні і назапашванні сіл для наступнай экспансіі адыгралі першыя манархі ВКЛ. Асобы першых князёў, якія стаялі ля вытокаў ВКЛ, шмат у чым легендарныя. Гэты факт вынікае не толькі з ацэнкі дасягненняў іх дзейнасці, але і недахопу пісьмовых крыніц той эпохі. З-за іх фрагментарнасці альбо поўнай адсутнасці многія аспекты палітычнай гісторыі цяперашнія гісторыкі вымушаны дадумляць, рабіць пэўныя дапушчэнні. Як вынік, паўстала некалькі канцэпцый стварэння ВКЛ. Значныя адрозненні ў трактоўцы гэтага працэсу маюць нацыянальныя гістарычныя школы Літвы, Беларусі і Польшчы. Ужо першы вядомы нам вялікі князь Міндоўг пакінуў пасля сябе мноства таямніц і загадак. Не да канца зразумела, якім чынам яму ўдалося ўзвысіцца і аб'яднаць вакол сваёй асобы ваяўнічыя балцкія плямёны. Як ён трапіў у Новагрудак? Ці быў ён заваёўнікам? Адказы на гэтыя пытанні з'яўляюцца надзвычай важнымі для разумення сутнасці дзяржаватворных працэсаў ВКЛ і тых разыходжанняў, што існуюць паміж рознымі гісторыкамі ў трактоўцы тых падзей. Прыклад дзейнасці Міндоўга, яго сына Войшалка, а таксама іншых пачынальнікаў ВКЛ, актуалізуе пытанне аб ролі асобы ў гісторыі. Ці было стварэнне гэтай дзяржавы абумоўлена ўсёй хадой гістарычнага працэсу ў дадзеным рэгіёне, ці яно з'яўлялася прадуктам дзейнасці асоб, якія сілай сваёй волі заклалі падмуркі гэтай краіны. У чым заключаліся адметнасці ўнутранай і знешнепалітычнай дзейнасці кожнага з манарха на этапе фармавання дзяржаўнасці? Пры кім з вялікіх князёў адбываецца фармаванне дзяржаўных атрыбутаў, герб, двор, пратакол, дыпламатычныя місіі і гэтак далей. Чаму у ВКЛ так позна складваецца дынастыя? Урэшце, ці можам мы сказаць, кім былі князі па нацыянальнасці і на якой мове яны размаўлялі? Як яны вырашалі нацыянальныя ды рэлігійныя пытанні ў такой неаднароднай краіне? Сёння з намі на сувязі аўтарытэтныя гісторыкі, захапленне якіх вялікім княствам літоўскім выходзіць далёка за іх прафесійныя абавязкі. Я рады вітаць Рустіса Камунтавічуса, доктара гістарычных навук, прафесара Коўна. Лабадзена, спадар прафесар. Добрый день.
Krzysztof Pitkewicz, doktor historycznych nauk, profesor Poznań. Dzień dobry, panie profesorze. Dzień dobry, witam. I z Гародні Олександр Крауцевич, так само доктор історичних наук, професор. Добрий день, спадарлясь. Вітаю. Ось ми заявілі тему пра пачаткі Вялікага княства літоўскага, пра дзейнасць першых князёў, але, натуральна, нас будзе таксама цікавіць і ВКЛ у шырокім кантэксце, і таксама погляд на яго з сённяшніх пазіцый. Таму, можа быць, спадар професор Камунтавічус, да вас будзе першае пытанне. На ваш погляд, ці можна сёння неяк аб'ектыўна апісаць гісторыю Вялікага княства літоўскага? С литовской, если так, ну не только с литовской точки зрения, но если вообще посмотреть эту историографию, которая есть особенно в Литве и в Беларуси сегодня, то, по-моему, сегодня нельзя так объективно и как бы бесстрастно, да, как-то со стороны это все написать. Очень уж разные эти вот концепты. Даже вот эти вот карты, которые вот вы только что показывали, да, они там промелькнули, да, то литовцы бы на это глядели очень так даже негативно, я бы сказал, да. Вот как эту проблему решить, не знаю. То есть, отвечая на ваш вопрос, я бы сказал, что ну, сложно так вот объективно сказать, чтобы все, да, сказали, да, это вот объективно, это так и должно быть, вот с этим и согласны. То бок літоўцы не перасталі баяцца таго, што беларусы адбяруць у іх гісторыю Вялікага княства? Да, ну как бы, почему мы должны перестать? Ну, это я, конечно, шучу, потому что как бы, да, в Литве есть такое, большие дискуссии, даже сегодня вот идут вот в этом геополитической всей ситуации, когда эти вот связи с белорусами особо тесными стали, когда мы выходим на всякие вот митинги поддержки белорусов, но все равно эти вот дискуссии продолжаются, да, и про погоню, и про Великое княжество, кто там чего отбирает. И я даю вот в эти дни много интервью тоже для литовских медиа вот про эту проблему. То есть эта проблема есть, это да, боязнь есть. Да, я бы так констатировал. Дзякуй. Перенесемся ў Познань. Пан професор Піткевіч, ваш адказ на гэта пытанне. Ці можна сёння аб'ектыўна апісаць ВКЛ? Ну што ж, гэта вялікая праблема. Як было насамрэч, праўдзівую гісторыю ведае толькі пан Бог. А мы можам прыблізіць гістарычныя падзеі настолькі, наколькі гэта нам дазваляюць гістарычныя крыніцы. То бок мы можам апісаць тое, што перададзена нам у пісьмовых крыніцах, у хроніках, лістах, разнастайных нататках і гэтак далей. А яны, наколькі мы ўсе ведаем, для Вялікага княства літоўскага надзвычай сціплыя. Беручы гэта пад увагу, цяжка казаць, што гісторыю ВКЛ можна прадставіць аб'ектыўна. Але адно можна сказаць дакладна. Кожнае пакаленне піша сваю гісторыю, а па-другое, кожны народ стварае сваю гістарыяграфію на сваёй мове паводле сваіх уяўленняў праз пэўныя міфы, праз пэўныя пераказы, беручы пад увагу бягучыя інтарэсы, існуючыя падзелы межаў. І ў звязку з гэтым мы мусім прыняць тое, што заўсёды будзем мець дачыненне з канкуруючымі між сабой уяўленнямі пра падзеі мінуўшчыны. Добра, а польская гістарычная навука як адбірае ранняе Вялікае княства літоўскае? Польская гістарыяграфія мае некалькі перыядаў. Доўгі час у польскай гістарыяграфіі дамінавала мінулае, на якое глядзелі з польскага пункту гледжання. Гэта значыць, што ВКЛ трактавалася як частка старажытнай Рэчы Паспалітай, а да гэтага яшчэ і называнай зазвычай Рэччу Паспалітай польскай. У сувязі з гэтым літоўская гісторыя трактавалася як частка уласна польскай гісторыі, у якую ўваходзіць пэўны малазнаны паганскі люд. Узяць хаця б знакамітую працу Яна Матэйкі, на якой Ягайла прадстаўлены трохі дзікім літвінам. А нядаўна я яшчэ дзіўнейшую рэч сустрэў. Барэльеф, не ведаю, адкуль ён дакладна паходзіць, на якім прадстаўлена Польшча і Літва, дзе Польшча — гэта дзёрзкі хлопчык, узброены па самыя зубы, а побач з ім літвінка, апранутая ў скуры з булавой у руках.
Гэта сімвалічнае ўяўленне пэўнага даўняга стаўлення адзін да аднаго. Але сёння, на дадзены момант, калі гаворка ідзе пра мяне, пра асяроддзе, якое я прадстаўляю і якое займаецца гісторыяй ВКЛ цягам дзесяцігоддзяў, то ёсць абсалютнае прызнанне розніц і поглядаў. Але адначасова нельга забываць пра яшчэ адзін вельмі істотны момант ва ўзаемаадносінах нашых гістарыяграфій. Гэта нераўнавага. Трэба разумець, што літоўцаў у 10 разоў менш, чым палякаў. І гэта таксама вызначае пэўныя асаблівасці, з якімі мы маем справу. Добра, дзякуе. Гародня, спадар Александр Краўцевіч, ваша пазіцыя тут. Калі гаварыць пра пачатковую раннюю гісторыю Вялікага княства Літоўскага, то не было такога замяшання і канфрантацыі, дыскусіі да пачатку 90-х гадоў мінулага стагоддзя, да распаду Савецкага Саюза. Да гэтага часу існаваў пэўны кансенсус, што да пачатка Вялікага княства Літоўскага, польскай, савецкай, расейскай, савецкай, літувіцкай гістарыяграфіі. Але беларусы ўнеслі замяшанне пасля таго, як здабыла Беларусь незалежнасць, і беларускія гісторыкі ўрэшце атрымалі магчымасць пісаць сваю гісторыю з уласных пазіцый, беларускіх пазіцый. В гэтым плане Беларусь моцна адставала ад Польшы і Літувы, таму што яны мелі незалежную дзяржаву міжваенны перыяд. І тады ўжо былі напрацоўкі у гісторыі Вялікага княства Літоўскага, асабліва значныя ў польскай гістарыяграфіі. І мяне вельмі цешыць, што, па-першае, гэты унёсак беларускіх гісторыкаў, які зроблены за 30 гадоў незалежнасці, ён прымаецца пад увагу суседзямі, і вельмі важна таксама, што прадстаўнікі суседніх гістарыяграфій прыкладаюць намаганні для таго, каб выпрацаваць нейкія агульныя падыходы. І в гэтым прыватнасці хачу адзначыць Русціса Камунтавіча, адзін з такіх самых галоўных прапагандыстаў стварэння хаця бы прыбліжэнню агульных падыходаў да Вялікага княства Літоўскага. І магу сказаць, што не думаю, што хутка нам гэта ўдасца стварыць некую агульную канцэпцыю ці пагадзіцца, але лічу, што абавязкова трэба ісці ў гэтым кірунку і над гэтым працаваць. І добра, што ёсць людзі, прафесіяналы, которые згодныя в гэтым кірунку працаваць. А на ваш погляд, у чым галоўная праблема, акрамя палітыкі, канешне, у тым, што ёсць праблемы ў стварэнні гэтага аб'яднанага наратыву? Самая вялікая праблема – гэта недахоп крыніцаў. Частая памылка гісторыкаў найноўшай гісторыі, якія звяртаюцца да праблемаў сярэднявечча. Ім уяўляецца, што тыя крыніцы, которые мы маем сярэднявечча, гэта поўны комплекс крыніц эпохі. І яны іх інтэрпрэтуюць, як быццам бы маюць поўны камплект гэтых крыніц. А гісторык сярэднявечча ведае, што заўсёды трэба мець на ўвазе магчымасць, што магло быць інакш, што мы маем толькі невялікую частку крыніц, і мы ведаем толькі вельмі мала пра гэты перыяд сярэднявечча. І гэта асноўная праблема. І вельмі рэдка здараецца, што адкрываюцца нейкія новыя крыніцы. І гэта праблема. І зараз мы займаемся в асноўным або інтэрпрэтацыяй новай гэтых вядомых крыніц пачатковай гісторыі Вялікага княства Літоўскага і прыцягваннем нейкіх інфармацый, ведаў з іншых галінаў гуманітарнай навукі, не толькі гуманітарнай навукі, з археалогіі, і мовазнаўства, і этналогіі, і выкарыстоўваем рэтраспектыўны метад. Ведаючы вынікі працэса, мы спрабуем высветліць, як гэты працэс пачынаўся. Давайте спрабаваць зразумець, што мы ведаем і што гістарычныя школы нашых дзяржаваў не ставяць пад сумнеў. Першая ўзгадка пра Літву – гэта 1009 год, квінлетбургскія гадавікі. Што мы ведаем? Ведаем пра тое, што былі там 7-9 лідараў балцкіх плямёнаў, з якіх вылучыўся самы моцны Міндаўг, які у канцы 1230-х гадоў з'яўляецца у Новоградку. Последняя ваша фраза, что все заканчивается в Новоградку, так это уже литовская сторона не очень
не очень согласиться. Это классичная та литовская сторона, которая идет от межвоенного периода. Но все, что было до того, так да. То есть 2009 год, который, кстати, Литва очень праздновала вот 11 лет тому назад. Это был большой праздник. Но вот в этом месте я хочу додать до Александра Ковесевича, что есть еще одна проблема. Да, то, что мы не хотим помнить, то, что мы хотим забыть, да, всегда есть. То есть мы помним не обязательно все, даже из этих маленьких кусочков, да, этих вот источников, документов, которые мы имеем. Вот, например, вот 2009 год, когда в Литве праздновался, да, так там повсюду говорили, и очень так громко, что написано Литуа. Литуа, да, в литовском языке все читали Литуа. Но если читать по латыни того времени, если вот, ну, интерпретировать контекст, насколько я понимаю, насколько я знаю латинский язык, то там же написано Литва. Но так ни один человек в Литве не произнес этого слова. Так вот, то, что мы видим, то и в белорусской и польской историографии есть много таких вот вещей, которых мы не хотим видеть, да, не хотим громко сказать. Это вот один из таких аспектов. Но потом еще надо знать, что Миндовк, например, в литовской историографии, он появился тоже совсем недавно, еще в межвоенном периоде, в 20-е годы, там еще про Римгаудаса же все говорили, наши же классические исторические книги Литвы межвоенного периода про Римгаудаса говорит, который там был дед или отец Миндаугаса, то есть еще перед этим. То есть тут тоже вот эти вот такие всякие вот есть нюансы даже с этими вот некоторыми фактами, которых мы знаем, с которых мы уже говорим, что все согласны. Да? То есть тут много проблем. Добре, але які ёсць доказы, што нам дае права сцвярджаць, што Наваградак усё ж такі быў сталіцай, першай сталіцай таго, што пасля стала вялікім княствам літоўскім? Александр. Ну, ведаеце, гэта вельмі цікавае пытанне, праблема, таму што напрамую нідзе не сказана, што Наваградак быў сталіцай, і нават аўтар апісання земляў, які прысутнічаў на каранацыі Міндаўга, не паведаміў, дзе гэта каранацыя адбывалася. Але ёсць вельмі шмат такіх ускосных момантаў. Напрыклад, вот першая звестка пра то, што саюз балцкага князя, будзем называць, можна будзем гаварыць літоўскага князя Міндаўга, і славянскага ці беларускага горада Наваградка існаваў, гэта 1248 год прыблізна па выпраўленай храналогіі Міхайлам Грушэўскім галіцка-валынскага летапісу, калі Міндаўг выгнаў пляменнікаў сваёй літоўскай зямлі, тыя пабеглі на Валынь, Галіч і паскардзіліся тамошняму князю. Князь Даніла стварыў кааліцыю і пашоў супраць Міндаўга, але пашоў на Наваградак. І вось это такое ускоснае сведчанне, паход галіцка-валынскіх князёў з кааліцыяй, яшчэ там і ў тым ліку палавецкімі атрадамі на Наваградак, это сведчанне таго, што была еднасць Міндаўга з Наваградкам. І мы не можам дакладна сказаць, які спосаб Міндаўг гэтым Наваградку з'явіўся. Акрамя таго, да гэтага часу ў Наваградку існуе гара Міндаўга, напрыклад. Это не можна было выдумаць нейкія іншыя часы, акрамя таго, як гэта пакінулася ў народнай памяці. Акрамя таго, у рэгіёне, дзе адбывалася стварэнне дзяржавы, Наваградак быў на той час фактычна самым буйным горадам. Там меўся хрысціянскі храм для каранацыі, напрыклад, для хрышчэння даволі вялікіх памераў мураванаў, мураваны храм царква Барыса і Глеба. І гэта якраз пацвердзілі археалагічныя раскопкі, што ў сярэдзіне 13 стагоддзя Наваградак быў фактычна самым вялікім і багацейшым горадам рэгіёна. Ну, яшчэ вот некалькі можна такіх момантаў прыводзіць, але все гэта ускосныя такія довады пра тое, што Наваградак быў сталічным горадам Міндаўга. Дзякуй. Пан прафесор Петкевіч, хачу вашу пазіцыю пачуць адносна
Jeżeli chodzi o moją pozycję, to jest to Калі гаварыць пра маю пэўна пазіцыю, тут wątpliwość, ёсць bo некаторы jednak сумнеў. Мне здаецца, wydaje што się, цэнтрам że літоўскай centrum, дзяржавы, państwa а я пазбягаў litewskiego, для ja bym часоў unikał Міндоўга tutaj ўжываць назву dla czasów Вялікае княства Mendoga літоўскае, określenia бо гэта Wielkie безумоўна Księstwo вызначэнне Litewskie, больш bo to позняе і ў асноўным jest узятае з oczywiście пазнейшай określenie, залатаардынскай oczywiście эпохі. określenie. Дык вось, цэнтр у гэтай Mamy do літоўскай дзяржавы czynienia дакладна z не мог państwem знаходзіцца litewskim, ў Наваградку. którego Але ośrodek відавочна, na pewno Наваградак, і тут я пагаджуся з odgrywał прафесарам istotną, Краўцевічам, istotną адыграў rolę, істотную jeżeli ролю, chodzi калі o казаць пра паўднёвую мяжу południową княства літоўскага. granicę Księstwa Litewskiego w czasach, У гэты ж w самы czasach, час, kiedy як і каранацыя dochodziło i Міндоўга ў do 1253 koronacji, годзе, справа даходзіла і да wielkiego каранацыі księcia вялікага Daniela князя Данілы Halickiego i Галіцкага. Mendoga І w тады паслы папы рымскага, 1253 roku, напрыклад, to П'яна Карпіні, wówczas які posłowie, ехаў да манголаў między праз innymi Валынь і далей у jadący do напрамку Mongołów, Кіева, Piano успамінаў, Karpini, што który ўвесь гэты przejeżdżał шлях была właśnie пагроза przez нападу з боку Wołyń i dalej w літвінскіх kierunku войскаў, бо Kijowa, літвіны гэты które шлях Litwini кантралявалі. właściwie Яны кантралявалі kontrolują. ўсе гэтыя Także шляхі і былі kontrolowali небяспечныя oni ў гэты te перыяд, szlaki асабліва адразу wszystkie i пасля byli dla nich мангольскага groźbą нашэсця. wszystkim. I to Адсюль і мая першая pierwsza такая заўвага. pierwsza Калі taka гаворка ідзе uwaga. пра сталіцу Stąd, ў Наваградку, jeżeli то з chodzi гэтым o ёсць праблема. stolicę, to mam pewien problem. Po drugie, czy w ogóle Па-другое, coś takiego а ці існавала istniało, наогул у jak тыя w часы tym нешта czasie такое, як stolica, сталіца, сталічны горад. stołeczny gród i tak Тагачасны dalej. ўладар са Dlatego, сваёй że дружынай władca эксплуатаваў ówczesny тэрыторыю, якой ze авалодаў. swoją А drużyną, вядома, што Міндаўгу eksploatując гэта ten ўдалося kraj, толькі który каля opanował, 40 a гадоў. wiemy, То бок że po адносна każdej позна і вельмі bitwie хутка, książę z roku таму што з вялікай колькасці 1219 князёў, do вядомых у прамежку 1245, 1219-1245 kiedy гадоў, zostaje już jeden władca застаецца litewski, ўжо który адзін wszystko літоўскі kontroluje, ўладар, siłą які ўсё rzeczy кантралюе. musiał І objeżdżać хочаш, kraj, не musiał хочаш, а павінен аб'язджаць kontrolować краіну, i павінен pobierać кантраляваць, daniny спаганяць i даніну, jeszcze w яшчэ dodatku арганізоўваць organizować сілы siły супраць przeciwko розных rozmaitym ворагаў. przeciwnikom. Такім Stąd чынам, też думаю, што obawiam Міндоўг się, że сталай Mendoz сядзібы stałej папросту siedziby не po меў. prostu nie Але pojawił, наша nie традыцыя posiadał, прымушае natomiast, нас нешта падобнае tradycja шукаць. każe czegoś takiego poszukiwać. Можно тут, конечно, додать этих вот литовских аргументов, которые вот в последнее время идут так довольно, ну, их можно встречать в нашей историографии как ответ на вот белорусскую позицию, которая очень так защищает азартно вот Александр, да, много об этом пишет, то можно у литовцев читать, у Бумблаускаса, там, у других таких знаменитых, что все-таки, да, этот вот база, этот центр, да, литовского, это молодого государства, это были этнические литовские земли там вокруг Вильнюса, и как бы снаружи вот этих земель, то есть где-то там поза этими землями, как бы столицы, ну, никак не могло быть Миндаугас, и поэтому они ищут этой первой столицы Ворута, да, или там особенно вот Воруту, вот где-то в Литве, в этнографической Литве, и даже у нас есть сейчас проект, не знаю, закончился или нет, они отстраивают этот вот деревянный город Ворута недалеко от Аникши. Это вот где литовский, это будет еще один символ, да, столица там. И еще такой аргумент, который в литовской историографии тоже довольно часто встречается, что Миндовг отдал Новогрудок Волыни, да, там был такой момент, у нас говорят, ну как может отдать свою столицу, да, там, другому государству, ну как, что это за столица тогда. Ну и, конечно, все эти аргументы, которых профессор вот Петкевич вот так разложил, то тоже они употребляются в литовской историографии очень часто. Да. Это что касается Миндога вообще, да, если вот про гору Миндога вот Александр сказал, то в Литве, ну, есть альтернативное такое место, связанное с Миндогом. Я не знаю, насколько это знают в Польше и в Беларуси, но в Литве мы уже знаем, что есть два похоронения Миндога. Да, не одно, как всегда было, вот гора Миндога, где он как бы похоронен. Но в 2015 году новый монумент был построен в Латвии, в Аглоне.
Там вот считается, ну, по литовской стране, там считается, что это вот там настоящее похоронение Миндога, там такой памятник построен, Миндог, его сын, жена Морта, которая из Латвии, сегодняшней территории была. Так вот, тоже вот гора Миндога, Новогрудок, тут вот все и так перемещено, но литовская историография это все как бы в сторону, да, откидает и не держит никак. Я пробовал искать в литовской историографии, когда было, ну, хотя бы написано, что вот Новогрудок, может быть, там была какой-то столицей, да, хотя бы гипотеза. Так нашел в работах Ивинскаса, такой междувоенный наш был историк, который потом работал в эмиграции. Но там тоже была такая гипотеза, она была во второй половине 20 века уже забыта, и сейчас ее нету. Дякую. Ось професор Петкевич закранув важную тему назви держави, Велике княство Литовське. Для вас, професійних істориків, якби справа відавочна, але для аматорів історії все ж таки потребує тлумачення. Велике княство Литовське, наколькі я розумію, навіть після Кревської унії в документах не називалося як Велике княство Литовське. Коли все ж таки можем казаць першыя пісьмовыя крыніцы, якія назвалі Великое княство Литовское Великим княством Литовским. Ваша последняя фраза про Кревскую унию тоже в Литве звучала бы плохо, потому что уже в 2002 году наш Институт истории Литвы выдал книгу, которая была распечатана очень большим тиражем и выслана во все наши школы, что никакой унии там не было. Это был только такой, как сбор обещаний, да, и это никакая уния, то есть это тоже против польской традиции. Вот, и это довольно сильно. Все эти, кстати, разницы можно видеть очень простым способом. Включайте Википедию, и вот Кревская уния, если пойдете в польском языке и включите литовский вариант, ну, там будет акт, да, и там очень... Ни одной унии у нас не было вплоть до Люблінської. Александр, так, я попрошу вас и прокомментовать, и отказать на мое питание про назву. Профессор Петкевич хіба має рацію, що от початку эта держава не называлась Великим княством, хотя в летописах она так называется, але гэтыя летописы писали уже постфактум, саме ранее написали в 15 стагоддзі, тады уже калі была Литва реально великой державой. А докладно установить, коли упершыню ужиты этот термин аутентично, тяжко, тому что галицко-волынским летописе, який был приблизно писався в конце 13 стагоддзя, я не памятаю, хотя треба проверить, я давно этим не займаўся, каб Миндог был названы великим князем або Войшалка, або іншыя князі. Я хотел бы подискутовать с профессором Петкевичем наконт того, что такие прогучали фразы «Панство литовское, литовская держава» и «Край Миндог опановал край». Ведаеце, я специально займаўся гэтай тэмай. Па-першае, мне не ўдалося знайсці ніякіх слядоў існавання літоўскай дзяржавы у канцы 12 пачатку 13 стагоддзя, акрамя гэтых названых 5 князёў, старэйшых князёў. Больш ніякіх сведчанняў няма. А наяўнасць улады ў асобах 5 князёў наўрад ці можна гаварыць пра наяўнасць дзяржавы, хутчэй пра саюз плямёнаў. Наконт апанавання Миндогам гэтага края, вот Новоградка в аколіцы гэтай часткі Беларусі, я спецыяльна па ўсіх крыніцах глядзеў інфармацыю пра напады літоўскіх плямёнаў на суседзяў, на палякаў, на прыбалтыйскія землі, на некія землі рускія. Іх где-то каля некалькі дзесяткаў, каля 80 нападаў на працягу 30 гадоў. Нема ніводнай звесткі, ніводнага разу пра напад літоўцаў на Новоградак, Гародню, на напад нават на Полацк, акрамя гэтага літаратурнага твора слова аб палку Ігару. Нема фактычных пацверджаных дадзеных. І адсюль у мяне пачаліся сумненні ў тым, ці мае рацыю гэта канцэпцыя 19 стагоддзя. Канцэпцыя стваралася тады, калі нацыяналізмы змагаліся за ўплывы, а потым за нацыянальнай дзяржавай, калі дзяржавы бачыліся толькі нацыянальнымі. Канцэпцыя заваёвы, на маю думку, яна не мае пад сабой ніякіх гістарычных падстаў. Літоўцы летапісныя не нападалі на бліжэйшыя каля сябе славянскія землі. Гэта быў іх пояс бяспекі.
яны праходзілі свабодна, не ведаю на якіх умовах, праз Наваградчыну, Гарадзеншчыну, у бок Польшы, у бок Валыні. Яны праходзілі праз Полаччыну на Смаленск, на новгородскія землі, але ніколі не атакавалі землі, которые былі побач з іхняй этнічнай тэрыторыяй. І гэта было пачаткам для стварэння маёй канцэпцыі пра мірны характар стварэння дзяржавы як саюза двух этнічных чыннікаў. То есть маё сцвярджэнне, што Великае княства Літоўскае не было монаэтнічнай дзяржавай, што ў сярэднявеччы было нормай. Это в 19-20 стагоддзі змагаліся за нацыянальнай дзяржавай, калі эта канцэпцыя стваралася. Тады этнічнае паходжанне дынастый і падданых асаблівага значэння не мела. Дякую. У нас сейчас большие дискуссии идут, может, это тоже вот вам интересно, они идут только на литовском языке, последний где-то год-два в Литве, в наших медиах, как называть эту страну. То есть, да, такие серьезные и серьезный такой натиск на историков, чтобы мы поменяли это название на Литовское королевство. До Витовта, да, вот от Миндога до Витовта, чтобы это было Литовское королевство. Но историки как бы отстаивают, профессиональные историки, они говорят, что есть традиция Великого княжества Литовское, мы тут не будем. Потому что если мы сделаем Литовское королевство, то надо будет там, может, и империю, потому что Альгерд себя называл там Вазилием, императором, да, тогда может ну тогда все надо менять, эта традиция тогда ломается, это не будет хорошо. Но это вот то, что дискутируется, да, очень так чувствительно в Литве, да, есть. Это большая проблема для нас. Професор Петкевич узброился книгой, так? То, калі ласка, каментар. Po prostu zajrzałem do ostatniego Не, wydania. я просто зазірнуў у апошняе выданне валынскай хронікі, так сёння польскія выдаўцы называюць галіцка-валынскі летапіс. Паглядзеў, але там, канешне, няма такога тытула, як Вялікі князь Літоўскі. Тут мы маем пэўную праблему. Калі гаворка ідзе пра назву, адкажу вельмі коротка. Уласна, назва дзяржавы часта не ўзгадваецца. У той час нам істотны тытул кіраўніка, уладара, які часцей за ўсё ў дакументах прысутнічае. І сапраўды, прынамсі з канца 14 стагоддзя, ліцвінскія кіраўнікі тытулуюцца так ці іначай, але вялікімі князямі. Яшчэ, канешне, залежыць ад мовы, на якой тытул сфармуляваны. Вядома, што крыжацкі пісар напісаў бы на сваёй ніжненямецкай іначай, чым напісаў бы пісар рускі з сучасных беларускіх тэрыторый ці яшчэ далей з Масквы. Але гэта не мае істотнага значэння. Спадар прафесор Краўцевіч некалькі хвілін таму прадставіў пазіцыю, з якой я цалкам згодны, абсалютна. Справа стварэння гэтай дзяржавы – гэта справа аднаго пакалення. Тут увогуле няма пра што гаварыць. Няма такога, што літоўская дзяржава існавала да Міндога. Не, такога не было. Пытанне толькі ў тым, хто гэта сфармуляваў. І тут я паспрачаўся. Бо згодна з пазіцыяй польскай гістарыяграфіі і гістарычнай школы, якой я належу, прынята лічыць, што народ будуе сваю дзяржаву. І ў дадзеным выпадку менавіта такім пабуджальным чыннікам былі дружыны літоўскіх князёў. Нягледзячы на тое, які быў этнічны склад тых, каго яны ў той ці іншы спосаб змусілі падпарадкавацца сабе. Але ў цэлым іх трактавалі як літвінаў. І такой гэтая дзяржава ў выніку і засталася. Менавіта такую, а не іншую назву прыняло, то бок Вялікае княства Літоўскае ў наступных стагоддзях. Кіруючы элемент гэтай дзяржавы, асабліва пасля хрышчэння Ягайлы і пазнейшай дынастыі, захоўваў, аднак, элемент заходнехрысціянскі літоўскі, які вельмі адрозніваўся ад праваслаўнай Русі, якая складала большую частку гэтай дзяржавы. Дякую. І ось я кропку хочу поставить в этой теме про назву. То бок, я правильно разумею, что найперш былі тытулы, а з тытулаў выйшла назва дзяржавы, ці наадварот? Спачатку назва дзяржавы, адтуль ужо тытулы. Для мяне гэта некая ўласная назва. Уласная назва тых літоўцаў, якую пазней прынялі іх кіраўнікі, а ад кіраўніцтва, у сваю чаргу, магчыма, пазней прыняла дзяржавай. Але дзяржава – гэта іншая справа. У нашым рэгіёне прыбалтыйскім
не абавязкова назва тэрыторыі, назва краіны супадае з назвай народу. І самы блізкі прыклад это Ливонія Інфлянты. Калі цалая краіна была названая па племя, якога першага сустрэлі немцы, ліваў, краіна балтская, а назва па племені фінна-угорскім. То есть яны сустрэлі ліваў, назвалі Ливонія, а краіна мае зусім іншы змест. Тое самае Прусія названая па назве пагранічнага племені. Тое самае Літва атрымала назву ад пагранічнага племені са сходнімі славянамі, з беларусамі. І тут яшчэ вельмі цікавы такі тэзіс прагучаў спадара прафесара Петкевіча: народ стварае дзяржаву, народ будуе панства. Гэта якраз уласціва для цэнтральна-ўсходняй Еўропы, калі на абломках імперіяў нацыянальныя рухі стваралі свае ўласныя дзяржавы. Не зусім это адпавядае, напрыклад, Заходняй Европе. Там, наадварот, сцвярджаецца, што дзяржава, напрыклад, цэнтралізаваная французская дзяржава стварыла французскую нацыю. Калі ж гаворка ідзе пра супадзенне краіны і дзяржавы, то можам тут в пэўным стопні прыцягнуць паралелі з Балгаріяй. То, што гэта краіна мае назву тюркскую, не азначае, што гэта тюркская дзяржава Балгарія. Рустис? Тут очень короткий такой тогда аргумент, который я у литовцев слышу, вот когда белорусы так говорят, эту аргументацию, да, такую вот приводят, а литовцы тогда спрашивают: а вот крестоносцы, они же нападали на языческую Литву. Белорусы же не были язычниками, они же были крестьянами уже 400 лет перед сотворением, да, перед крестом самой Литвы. Так значит, они нападают на Литву, которая языческая. И Литва есть вообще государство языческое, поганское, да, она не крестьянская. Значит, она литовская в этническом смысле. И тут вот к этому аргументу тогда еще такая метафора, которая у нас тоже употребляется сейчас много, и особенно вот Бумблавскас, наш знаменитый историк, который, может, вы знаете, употребляет, это очень распространено, что литовское государство вот тут видно как... Литовцы тут видятся как франки, вот во Франции, если уже параллельно говорим, да, то литовцы как франки, там эти вот белорусы, гуды, как мы их называем, есть вот как какие-то галлы, да, и вот франки забирают, завоевывают эту вот большую территорию, и вот получается страна Франция, да, или в этом случае Литва, но эти франки ассимилируются с большинством, да, в течение веков. Вот и вот такая, если о параллелях еще говорить. Да, вот так коротко. Русіс меня так добра поймаў, тому што я прывёў прыклад балгарскі і сказаў, што гэты прыклад толькі часткова да нас падыходзіць, а ён тут жа ухапіў істоту, што болгары, аднак, заваявалі гэту славянскую тэрыторыю. Я якраз тут не згодны, што заваявалі. Калі ж гэты аргумент, што крыжаносцы ваявалі з язычніцкай Літвой, ён тут абсалютна не падыходзіць, Русціс, таму што пасля 1283 года два галоўныя аб'екты атакаў ордэнскай дзяржавы Прусіі. Гэта Жамойч і Гродна. Гародня у канцы 13 стагоддзя уже была 200 гадоў хрысціянскім горадам. У Гародні в той час уже было 6 каменных хрысціянскіх храмаў, якія над горадам здалёка былі відаць залатыя купала з праваслаўнымі, не з праваслаўнымі хрысціянскімі крыжамі. І гэта не спыняла крыжаносцаў кожны год, часамі па некалькі разоў, прыходзіць і на іх нападаць, на гэты горад, дзе жылі хрысціяне, дзе хрысціяне дамінавалі. Я ведаю, я раскопкі праводзіў у тым горадзе. Таму гэты аргумент, што крыжаносцы ваявалі з хрысціянскай Літвой, гэта абсалютна не пасуе, бо яны потым ваявалі і з каталіцкай Польшай. Заўсёды маглі знайсці пад гэту атаку ідэалагічную падаплёку, таму што Польша падтрымлівала язычнікаў. Професор Петкевич. Jeżeli chodzi o to... Але калі гаварыць аб гэтым, то згодныя, гэты прыклад балгарскі быў занадта моцным, таму што на самой справе болгары ўсё ж заваявалі гэтую краіну, і мы нават не ведаем, як гучала ўласнае імя славян, у якіх яны растапіліся.
jeżeli nawet Большасць тых дружын, якія служылі Міндоўгу і яго паслядоўнікамі пазней дынастыі Гедэміна, кім бы яны ні былі, але яны ўваходзілі ў рамкі арганізма, створанага літоўскай дынастыі. І мы ад гэтага не ўцячэм. Нават калі гэта былі ў большасці свае продкі сённяшніх беларусаў, з чым я абсалютна згодны і не маю казаць нічога супраць. Але ў рэшце рэшт усё ж такі стваральнікамі гэтай дзяржавы былі літвіны. Когда вот Александр говорит, что нападов литовцев не было на белорусские земли, тогда литовцы отвечают, ну потому что они уже были завоеваны, что там нападать еще? Они и так уже брали эти данные из них. Такая вот просто Я реплика. специально, как археолог, проводил много годов раскопки в городах Панямоння, якія нібыта былі ў першую чаргу заваёваны літоўцамі, і мяне здзівіла. Нас вучылі, што гэта было паралельна з заваёвай Украіны і Расіі манголамі. Але тая мангольская заваёва мае сляды ў культурным слаі гэтых гарадоў. Это і манеты, гэта зброя мангольская, матэрыяльныя артефакты. Затое за много гадоў раскопак у Наваградку, Гародні мы не нашлі ніякіх слядоў прысутнасці літоўскага панавання. Вось, это таксама дадатковы аргумент. Я хочу сказаць пра гэта яшчэ вот цалкам згодна з прафесарам Петкевічам, што дзяржава, стварэнне дзяржавы гэта справа аднаго пакалення. І такіх дзяржаваў было створана вялікае мноства, толькі не все выжылі. Вот, толькі я не згодны з тым, што дынастыя літоўская, назовем так, дынастыя літоўская стварала менавіта літоўскую дзяржаву. У сярэднявеччы, яшчэ раз скажу, не ствараліся дзяржавы этнічныя. Што гэта за дынастыя, которая стварала літоўскую дзяржаву, якая, в адрозненне, напрыклад, ад арабскіх заваёўнікаў. Арабскія заваёўнікі, нават калі яны захапілі краіны больш развітыя, накінулі ім сваю мову. Арабскую мову. Арабская мова стала мовай міжнароднай, дыпламаты, паэзіі, навукі і гэтак далей. А тут дынастыя, которая заваявала суседнія славянскія землі, не парупілася пра тое, каб умацаваць свой этнічны элемент, не зрабіла мову дзяржаўнай, не ўвяла інстытуцыі ўласныя дзяржаўныя. Яна нават не мела ўласнай назвы для сваёй арыстакратыі феадальнай. Баярас, яны взяли ад баяраў эту назву. Значит, можна згадзіцца з тым, што літоўская дынастыя будавала дзяржаву, але не згаджаюся з тым, што яна будавала дзяржаву этнічна-літоўскую. Nie, to nie. Професор Петкевич. I tu wchodzimy І тут мы ўступаем на крохкі лёд дыскусіі, якую можна весці з Александром до канца свету і на адзін дзень даўжэй. Jeden dzień dłużej. Ну я прошу коротко скаментаваць. Rozumiem, bo Мы маем дачыненне mamy са шмат do czynienia этнічнай z дзяржавай, sytuacją, але з że такім верхнім to пластом, jest, які на працягу to jest наступных 2 państwo стагоддзяў захоўваў адчуванне podzielone ўласнай etnicznie, адметнасці. ale z tą warstwą górną nie da się Не атрымаецца не прызнаваць odrzucić тое, што на чале tezy гэтай w дзяржавы żaden ў sposób, że 15-16 na jego стагоддзі czele w XV стаялі wieku спадары i XVI літвіны-каталікі. stali Менавіта panowie так яны Літвіны, вызначаліся, католіцы. нягледзячы на Так тое, што мова так канцылярыі была паводле oni розных даследаванняў definiowali. Tutaj заходнеруская nie ma або co do tego старабеларуская. żadnej- У гэтым żadnej няма ніводнага wątpliwości. сумневу. Następnie ulegli oni polonizacji Потым nie яны mniej былі паланізаваныя, od siebie, але uważani працягвалі za лічыць сябе Litwinów, літвінамі. jako ten element І, канешне, мы тут kierowniczy. уваходзім I oczywiście на wejdziemy сцежку w доўгай długą дыскусіі dyskusję o аб narodzie палітычным politycznym народзе, i tak dalej, to але nie не варта warto зараз tej гэта kwestii tego абмяркоўваць. poruszać. Natomiast dla mnie Для pozostaje мяне, faktem, аднак, że застаецца twórcami фактам, tego што państwa była заснавальнікамі dynastia i гэтай jakaś дзяржавы grupa, która былі rzeczywiście дынастыя і źródła z некая kolei група, якую zewnętrzne знешнія określały. крыніцы, у сваю чаргу, Tak, albo называлі баярамі, jakimiś альбо tam, яшчэ неяк, але tak, яны i былі, tu- аднак, у i to сваім byli jednak уласным уяўленні і we własnym адчуванні poczuciu i літвінамі. we własnym wyobrażeniu Litwini. Апошняе на сёння, што патрабуе тлумачэння. Пытанне каранацыі Міндоўга, у якім сэнсе? Нават даводзілася чытаць, што і Гедэміна яшчэ дзе-нідзе называлі таксама каралём. Русіс Камунтавіч сказаў пра вось это вот літоўскае каралевства, якое там абмяркоўваецца ці абмяркоўвалася ў асяроддзі літоўскіх гісторыкаў. Дык вось, гэты перыяд каралеўства, калі называлі Міндоўга каралём, дзе ён губляецца ў нашай гісторыі і чаму?
Jeśli mogę, to troszeczkę przez porównanie. Калі можна, то адкажу праз параўнанне. Польшча таксама мае эпізод каранацыя Балеслава Храбрага ў 1025 годзе, але рэальная дата каралеўства, карона каралеўства польскага, гэта 1320 год, калі Польшча канчаткова стабілізуецца падчас каранацыі Лакетка. Але гэта дзве розныя рэчы, таму што пазней каралеўства пачнуць разумець як суверэнную дзяржаву, незалежную ні ад каго. А каралеўства ў раннім сярэднявеччы такім, якім было каралеўства Міндоўга, гэта проста асвячэнне ўлады праз знешні фактар, наданне ёй сакральнасці. І гэта зрабіў папа Інакенці, даючы каралеўскую карону Міндоўгу і Данілу Галіцкаму. Але, уласна кажучы, гэта быў такі знешні жэст для ўласных падданых незразумелы, а ў Польшчы наогул варожа ўспрыняты. У Польшчы, калі народ паўстаў супраць Мешкі другога, пераемнікі Баляслава, то паўстанцы, якія яго зырнулі, адаслалі на захад каралеўскія рэгаліі, бо не хацелі мець караля, на якога не мелі ніякага ўплыву. Тое самае было і з Міндоўгам, які быў забіты. Выразна бачны супраціў таму, што Міндоўг носіць каралеўскія рэгаліі, гэта было непатрэбным з гледзяча тагачасных эліт, якія паднялі яго да ўлады. Наконт каранацыі Міндоўга, як я бачу, гэта быў чыста дыпламатычны прыём і хрысціянства, і каранацыя, каб пазбавіць напругі атак крыжацкіх на гэту дзяржаву. Менавіта, каб аслабіць мілітарны націск Тэўтонскага ордэна. Для баярства, той вышэйшай варствы ў дзяржаве, для самога Міндоўга магло мець каштоўнасць уваход у іерархію вышэйшую заходняй Еўропы, тады, калі б краіна се адчувала часткай гэтай заходнееўрапейскай цывілізацыі. А так, ні Міндоўгу, ні ягоным наступствам, которым неаднаразова прапановвалі карону, напрыклад, таму ж самому і Гедыміну, і Альгерду, і Кейстату паасобку шмат разоў карону прапановвалі ад заходняй Еўропы, ад папы рымскага, ад імператара германскага. Яны эту прапанову не прынялі, таму што яны не бачылі сябе ў іерархіі, не бачылі сябе часткай гэтай палітычнай сістэмы заходняй Еўропы. Час яшчэ не прыспеў, бо якраз у сярэдзіне 13-го, у 14 стагоддзі адбывалася вельмі інтэнсіўнае звязанне гэтай тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага з заходнееўрапейскай цывілізацыяй. І гэта прасочваецца па ўсім. І па матэрыяльнай культуры, вот я гэтым непасрэдна займаўся, пачынаюць з'яўляцца узоры заходнееўрапейскай матэрыяльнай культуры, і замкі гатычныя, і зброя еўрапейская, і гэтак далей. Але час яшчэ не прыспеў. Для Міндоўга гэта быў чыста тактычны палітычны ход. Для падданых яго, для яго дружыны, для яго баярства, то, што ён кароль, значэння асаблівага не мела і аўтарытэт яму не прыбаўляла. Это, конечно, еще и показывает, тут вот камень может, я так думаю, в сторону уже дворика Александра, что все-таки государство было литовское, языческое, да, а крестьяне были подданными, да. А с другой стороны, когда уже Литва крестилась, так она стала католической, а не православной, так как были белорусы. То значит, элита была литовская, языческая, которые крестились католиками. А если бы они среди них, среди элиты были бы белорусы, то она бы стала государство православной, да, христианской. Александр, чарговы камень быў у ваш дворик, я сказаў Русіс, і заканчиваем праграму, калі ласка. Я толькі один кароткі эпізод распавяду. 1264 год, пасля забойства Траняты, Войшалк, які быў у Пінску, палітычным прытулку, бярэ пінскую дружыну, прыходзіць Наваградак і разам з наваградскай пінскай дружынай ідзе наводзіць парадак у дзяволту літоўскую зямлю. Прыводзіць у дзяржаву літоўскіх сепаратыстаў. Вот это вам эпізод, які гаворыць, хто будаваў і чыю будаваў дзяржаву. Дзякуй. Гэта быў інтэрмарыум. Александр Краўцевіч, Крzysztof Петкевич, Русіс Камунтавічус. Ачу, дзінкуе, дзякуй. Інтэрмарыум, дэбаты гісторыка ўсходняй Еўропы. Сёння былі на Белсаце. Заставайцеся з намі. Нагадаю, што нас можна таксама глядзець на YouTube-канале Белсат Гісторыя. Я Павел Мажэйка. Убачымся.
Вітаут по вулиці, займня суцве шаблі.